Вось так з 13 гадоў я пишу вершы і артыкулы. І, напэўна, журналістыка не дае мне задраць нос у паэзіі, а паэзія дазваляе сказаць сваё я у журналістыцы. Таму што на ўсіх курсах, семінарах і трэнінгах нас вучаць, журналіст не павінен быць удзельнікам падзеяў, ён павінен быць адасобленым, ён не павінен мець сваю думку. Але як жа ты будзеш адслоненым у той справе, якая табе баліць, карціць і дыхае? Вось гэта тая самая вёска Бабовішчына, Случчыне, дзе прайшло ўсё маё дзяцінства з бабуляй. Гэта хата майго прадзеда Захара, якую ён збудаваў. І аднойчы тут у лесе на вогнішчы мой сябар Андрэй расказаў мне гісторыю, чаму Бабовішчы гэта цэнтр сусвету. Толькі ён сказаў, ні з чым не спрачайцеся. Сонечная сістэма знаходзіцца ў цэнтры сусвету, Зямля ў цэнтры сонечнай сістэмы, Еўразія ў цэнтры зямлі, Еўропа ў цэнтры Еўразіі, Беларусь у цэнтры Еўропы, Мінская вобласць у цэнтры Беларусі, Слуцкі раён у цэнтры Мінскай вобласці, вёска Бабовішча ў цэнтры Слуцкага раёна. А вось гэтая хата стаіць роўна ў цэнтры вёскі Бабовішчы. І тут я зразумеў, што вось гэтая хата гэта якраз цэнтр сусвету. Потым мне стала трошачку смешна ад гэтай думкі, а цяпер я вось думаю, што можа быць, калі кожны беларус зразумее, што ягоная хата гэта цэнтр сусвету, ні больш ні менш, от тады мы, магчыма, зажывем. У сваім радаводзе я ведаю абсалютна ўсіх да 6-га калена. Вось гэта магіла майго прадзеда Захара Храмцевіча, які быў краўцом і абшываў усе навакольныя вёскі. У 43-м годзе яго прыкладамі сілком загналі ў партызаны. Яго родны брат Васіль быў на фронце, прайшоў усю вайну, быў двойчы паранены. А трэці родны брат Хведзька быў пісарам у немцаў у камендатуры, яго да смерці дражнілі паліцаем. Прыклад 3 братоў, прыклад маёй сям'і з маленства быў для мяне Беларуссю ў маштабе. Краіны, дзе па сутнасці ўжо не першае стагоддзя працягваецца грамадзянская вайна. Так дзіўна, яшчэ са школы мне расказвалі, што Беларусь гэта краіна замкаў. А я ведаў толькі Міра Нясвішку, ды мяне звазілі на экскурсію. І потым, калі я стаў журналістам, вось гэтыя 12 гадоў я езджу па ўсёй Беларусі ў пошуках гэтых замкаў. Праехаў ужо 600 населеных пунктаў. І нібыта і чуў, што 10 вякоў беларускай гісторыі, а дзе яны тыя 10 вякоў? А краіна накрытая цемрай. І я езджу з факелам па гэтай краіне ў пошуках гэтых замкаў. Ну і часам нешта ўдаецца знайсці. І як гэта не дзіўна, менавіта тут, у Станькаве, у гэтай маленькай Беларусі, мне ўдалося знайсці замак. Гэта была ўсяго толькі бібліятэка графа Чапскага.
Ездзячы па Беларусі, я зразумеў, што нашыя продкі не толькі замкі будавалі як замкі, яны ўсё будавалі як замкі. Вакзал, ваданапорная вежа, канюшня, хлеў, гумно, дом для слугаў, вежачкі, контрфорсы, бастыёны, толькі рова з вадой не хапае. І не быў бы я журналістам, калі б я проста рот разявіўшы на гэта глядзеў. Вось гэтую жоўтую папачку я захапіў сёння не дарма. Бадай, што вы першыя, хто бачыць гэта. Гэта 88 цудаў, створаных беларусамі. Фактычна гэта 88 замкаў, якія ёсць вакол нас і якіх няма вакол нас. Неўзабаве гэты альбом пабачыць свет. Падыходзьце сюды, дзяўчаты, станавіцеся са спісамі. Вы падыходзіце, гаворыце свой нумар, вам аддаюць кнігу, а потым можна ахвяраванне вось там в углу коробку таксама пакласці. Сэнс гэтай акцыі салідарнай з Барадуліным найперш у тым, каб дапамагчы народнаму паэту ў той сітуацыі, в якую ён патрапіў. Гэта не вельмі добрая матэрыяльная сітуацыя. Я лічу, што $120 для народнага паэта, у нас увогуле два народныя паэты ў Беларусі сёння ёсць, гэта знявага. Але калі паэта зневажае дзяржава, то чаму мы, грамадзяне этой дзяржавы, не можам паспрабаваць выправіць гэтую сітуацыю? Вось тут на лецішчы мне хораша і думаецца, і працуецца, і здаецца, што ўсе ідэі нараджаюцца менавіта тут. Тут расце 52 хвоі, я працягваю іх сажаць і размнажаць. Вось гэту альтанку я ў мінулым годзе сам зрабіў сваімі рукамі, гэты плот пабудаваў, каб ніхто ў мяне гэтыя ідэі не краў. Тут на лецішчы ствараюцца і кнігі. Тут я працаваў над гэтым непадцэнзурным, без купюр выданнем «Ладзі роспачы» Владзіміра Караткевіча, над гэтай кніжкай пра 99 замкаў, якіх няма ў Беларусі. І на кожным кроку тут ёсць невыпадковыя для мяне рэчы. Вось гэтая лава, якую зрабілі зэкі ў віцебскай калоніі, учора я быў у музеі горада-героя Мінска. І там каля такой самай лавы стаяла таблічка «Дакраніцеся да гісторыі». Я думаю, гэтыя музейшчыкі нават не падазравалі, што гісторыя не ў гэтай лаве, хоць яна і прыгожая, а гісторыя вось тут, у маёй хаце. Гісторыя жыве дакладна вось тут, гэта кафля івянецкая палівана, ёй 150 гадоў, яе падарыў мне мой сусед па лецішчы, выбітны мастацазнаўца Сергей Харэўскі. Таксама, як і вось гэтыя дзверкі ад печы 19 стагоддзя са святым Іллём на калясніцы. От маю такі падаруначак таксама ад самага дарагога мне чалавека Рыгора Барадуліна. От такога быка, які пры гэтым спявае. Цяпер я захоплены ўвогуле новым праектам, які зноўку ж датычыцца ці адтуль выраслі ў мяне рукі. Як я маляваў у 3 гады, нешмат з таго часу змянілася, але ўзнікла такая ідэя стварыць кніжачку малюнкаў на моўныя тэмы. Выбіраю нейкі складаны варыянт, напрыклад, крэсла, стул, фатэль. Усе блытаюцца. Няма праблемаў. Бяру, малюю чалавечка, у якога стул, у якога крэсла, у якога фатэль. Вывешваю ў інтэрнэт, усе пішуць малюнкі жахлівыя, але запомнілі адразу. Адзінае, пра што я жартам шкадую, гэта тое, што я сам хіба што не нарадзіўся радзівілам.
Але журналістскі лёс склаўся так, што я паехаў у Варшаву, узяў інтэрв'ю у Эльжбеты Радзівіл, апошняй прадстаўніцы гэтага роду, которая жыла тут у Нясвіжскім замку. З таго часу у мяне ўзнікла шалёная ідэя запрасіць Радзівілаў прыехаць сюды ў Нясвіж. Моя мара збылася. Упершыню пасля 39-го года 10 прадстаўнікоў роду Радзівілаў прыехалі сюды, у Нясвіж. І як жа здзіўлялася сама пані Эльжбета таму, што для гэтага ёй патрэбна была віза. Захапленне радзівіламі скончылася для мяне лёсавызначальна, што нават свой уласны шлюб я згуляў тут у Нясвіжы у касцёле Божага цела. І найвялікшым падарункам было бадай тое, што спецыяльна з Варшавы на яго прыехала пані Эльжбета Радзівіл. Чатырохгадовыя кантакты з радзівіламі дапамаглі мне сабраць 600 сямейных фотаздымкаў ад 1863 до 1939 года. Усе разы, пакуль радзівілы прыязджалі сюды, працягвалася рэстаўрацыя замка. І ўсе разы пані Эльжбета казала: знішчаецца, знішчаецца, знішчаецца. Адзіная маленькая перамога, што літаральна днямі вось гэтая недарэчная цыбуліна на замкавай вежы павінна быць змененая. А значыцца, надзея на тое, што наша нацыянальная спадчына адродзіцца, ёсць. У мяне няма ілюзіі, што журналістыка, якой я займаюся, гэта штосьці вечнае і нават доўгатэрміновае. Я цудоўна разумею, што артыкул сёння ты напісаў, заўтра ён выйшаў, яго загарнулі селядзец, смярдзючую газету выкінулі, ўсё, яна больш нікому не трэба. Таму, калі паступіла прапанова з Маладэчна, з рэгіянальнай газеты, весці, узначаліць такую школку маладога журналіста, я пагадзіўся адразу, хоць трэба 2 разы на месяц сюды ездзіць. Я зразумеў, што гэтыя навучэнцы, гэтыя дзеці, як я іх называю, хоць многія мае равеснікі, што гэта можа быць мой працяг. І ў іх я пабачыў сябе 13-гадовага, які прыходзіў у газету са сваімі першымі артыкуламі. І я зразумеў, што тое, што я ведаю ў журналістыцы, трэба ім і толькі ім. Валентин, вы як гостям купляли, а не себе? Ни одного шоколадного печенья, ну? Подожди, это еще что было, я скупил опошнее. Я опошний раз у краме бачил колбасу вареную для гостей. Самая гауняная, с гороха, с манки, с паперы, с кордона. Так. Пакуль нема рэдактара, я дазволю сабе пакрытыкаваць гэтае рашэнне. Разумееце, у чым рэч? Тое, што з тэкста прыбралі 10 000 доляраў, ну, это просто абуральна. Як сказаць, вы гэта камусьці падарылі. Таму што за гэта ухопіцца якая-небудзь камсамолка, вынесуць 10 000 у загаловак, і тое, што маглі зрабіць вы, зробяць яны. І яны будуць мець поспех. І потым перадрукуюць іх матэрыял, а вы будзеце сесці думаць: блин, это ж я напісала, это ж я яе знайшла. Вось у чым рэч. І вось усе гэтыя 12 гадоў, пакуль я займаюся журналістыкай, тое, што я не магу выказаць у артыкулах, я працягваю выказваць у вершах. Паэзія – вынік. Колькі дзіцё атрымала ва ўлонне цэзію. Хочаш дыхаць? Лягай на асцё і хукай угару паэзію. Словы не будуць касмапалітам служыць, бо словы жывуць айчынаю. Толькі душамі паспалітамі словы цепляцца з дай прычыны. Словы розныя. Пішам бацька, а душою чуем айчыма.